Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127 і ў новым відэа мы паспрабуем разабрацца, калі быў заснаваны горад Гродно. Ва ўсіх афіцыйных крыніцах напісана, што дата заснавання горада 1128 год. Але гісторыкі, ды і наш канал не выключэнне, лічаць, што Гродно на год старэйшы і быў заснаваны ў 1127 годзе. А можа быць наш горад яшчэ старэйшы? Дык хто правы? Давайце разбірацца. Першыя паселішчы на месцы сучаснага горада альбо ў яго ваколіцах археолагі адносяць да часоў неаліту. Але ў 1972 годзе археолог Міхась Чарняўскі адшукаў на ўскраіне вёскі Солы крамянёвыя прылады працы, а таксама фрагменты ляпных гаршкоў, якія сведчаць, што горад з'явіўся ў канцы 10 стагоддзя. Дык адкуль тады ўзяліся 1127 і 1128 гады? Справа ў тым, што ў Беларусі датай заснавання горада лічаць год, калі ён упершыню ўзгадваецца ў летапісу. А Гродно ўзгадваецца ажно ў 3 летапісах: Радзівілаўскім, Лаўрэнціўскім і Іпаціўскім. І ў кожным з іх апісана адна і тая ж падзея. Як князь Мсціслаў сабраў войска і сярод удзельнікаў пахода быў Всеваладка з Горадна. Дык вось, у Радзівілаўскім і Лаўрэнціўскім летапісах гэтая падзея адбываецца ў 1127 годзе і толькі ў Іпаціўскім 1128. Першая блытаніна з датамі пачалася з-за гісторыка Еўстафія Арлоўскага, які ў сваёй кнізе «Гродненская старіна» абапіраўся на самы малады летапіс – Іпаціўскі. Але і зрабіў у тэксце зноску, што паводле іншых дзвюх крыніц дата можа адрознівацца на год. Але ж чаму тады 1128? Гродзенскі краязнаўца Алесь Госцеў лічыць, што ў савецкія часы абапіраліся на іпаціўскі летапіс, бо менавіта ў ім знаходзіцца першая згадка пра Маскву ў 1147 годзе, і гэта самае ранейшае ўзгадванне гэтага горада ў параўнанні з іншымі дакументамі. Ну а мы адкрыем таямніцу для людзей, якія не так блізкі да краязнаўства і гісторыі. Калі разглядаць не летапісы, а ўстаўную грамату вялікага князя кіеўскага Уладзіміра Святаслававіча аб заснаванні Тураўскай епархіі, то Гродно ў пісьмовых крыніцах узгадваецца ажно ў 1005 годзе. Гэта на 123 гады раней, чым афіцыйная дата заснавання горада. У тым жа дакуменце ўзгадваюцца і іншыя беларускія гарады, напрыклад, Брэст, Слонім, Ваўкавыск і Слуцк. Апошнім дзвюм, дарэчы, дазволілі састарыць горад, і зараз афіцыйныя даты заснавання Ваўкавыска і Слуцка 1005 год. Вось такія цікавосткі нашага горада. А які год вы лічыце датай заснавання Гродно? Падзяліцеся ў каментарах. А калі вам спадабалася відэа, то пастаўце падабайку, падпісвайцеся на канал і дзяліцеся ім з сябрамі.